Вітанкі, сябры! Хуценька за некалькі хвілін распавяду, як рыхтаваўся да святаў летась. Надыхнуўшыся ідэяй каляднай батлейкі, я вырашыў зрабіць уласны вертэп на падворку. Як звычайна, спецыяльных матэрыялаў я не шукаў, карыстаўся чым ёсць. Можа, каму-небудзь будзе ідэя ў стварэнні атмасферы з мінімумам затрат. Узяў некалькі караценькіх дошак. Абразаем іх па аднаму памеру. Арыентыруемся на самую кароткую, каб зэканоміць матэрыял. Гэта будзе аснова для бакавых і задняй сцяны. Рэйкі рэжам на аснову даху, каб яе вага была мінімальнай. Затым іду ў дрывотню і з кавалкаў дошак, што планавалі пайсці ў печ, выбіраю самыя ацалелыя і неспарахнелыя. Таксама абразаем іх па адным узроўні. Цяпер збіраем бакавую сцяну. Бярэм дзве дошкі, паралельна адна адной, а паміж імі на адлегласці сантыметраў 10 праз адну прыкручваем маленькія дошачкі. Выкарыстоўваем самарэзы, каб пасля свят лёгка разабраць канструкцыю. Атрымалася нешта кшталту драбіны. Збіраем яшчэ адну такую ж канструкцыю. Цяпер адразаем яшчэ дзве дошкі, з дапамогай якіх злучаем з аднаго боку дадзеныя канструкцыі. Зверху і знізу дадаткова рэйкамі дадаем жорсткасці ўсёй канструкцыі. Бяром некалькі лістоў ДВП, хто нам патрэбны да раства. Язэп, Марыя і, відавочна, яслі. Выразаю ўсё электралобзікам і прыкручваю кожную фігуру да рэйкі, каб потым усталяваць іх на месцы. Цяпер бяром вядро белай фарбы і пакрываем нашыя вырабы з франтальнага боку. Гэта дадасць прыгажосці, а таксама, магчыма, даўгавечнасці. Ну, хоць бы да заканчэння свят. Фарба на воднай аснове, таму падсыхае хутка. Для надзейнасці фарбуем яшчэ ў адзін слой. Вяртаемся да канструкцыі. Ставім з рэек дах і таксама зашываем дошкамі. Але шчыльна. Заднюю сцяну збіраю з лістоў старога ламінату. Ідэальны і прыгожы матэрыял для дадзенай рэчы. Пад дахам закрываю задні бок старой белай прасцінай. Каб прыбраць усё лішняе, драўляныя кавалкі апальваю гарэлкай. Пераносім канструкцыю на яе месца і збіраем усе часткі. Знізу для аўтэнтычнасці кладу ахапку саломы. Цяпер дарабляем дах. Пасля прасечкі засталося некалькі галін хвоі. Выкладваю іх зверху і фіксую стэплерам. Цяпер упрыгожваем усё гірляндай і зверху вешаю калядную зорку. А як жа іначай? Каб абараніць электраправодку ад вільгаці, выразаю з пластыкавай бутэлькі кантэйнер, у які ўкладаю усе разеткі. Фіксую дадзеную канструкцыю пад дахам і гатова. Вось так яно выглядае днём, а вось так вечарам. Дзякуй за прагляд. Спадзяюся, вы атрымалі натхненне і святочны настрой. Пішыце ў каментах і стаўце падабайкі, калі вам такое даспадобы. І убачымся!